Цяпер Трамп максімальна абяцае гэта вярнуцца да таго, што было пры рэжыме Байдена. То бок ён настолькі нізкую планку паставіў, што цяпер для людзей тое, што ён кажа, будуць санкцыі, гэта ўспрымаецца як «вау». Але насамрэч ён проста вяртаецца да таго, што было. І менавіта таму, мне здаецца, ёсць вялікія сумневы, што гэта будзе адразу вынікова. Але гэта будуць першыя крокі патэнцыйна. Я думаю, што ў Расіі зноў будуць да нас патрабаванні, як заўсёды. То бок яны проста так вайну не будуць завяршаць, нават калі санкцыі на іх накладуць, як казаў Трамп. Я думаю, усё так лёгка не скончыцца. Не будзе так, што вось сустрэліся і заўтра ўжо няма вайны і ўсё так добра. То бок мы жывём у рэаліях. Хоць усім хацелася б міру і спакою, але трэба глядзець на гэта без ружовых акуляраў. Путін з яго манією величі і абсолютно... Путін з яго маніяй велічы і абсалютнай усёдазволенасцю будзе лічыць, што ён зможа паўплываць на Трампа такім чынам, што Расія дасягне ўсіх сваіх мэтаў. У той жа час Трамп як чалавек імпульсіўны і здольны на зусім непрадказальныя крокі. Ён можа зарэагаваць на пазіцыю Пуціна такім чынам, што прыме пастанову, якая задавальняе Украіну і ўвесь іншы цывілізаваны свет.